Вітаю вас, гэта Маладосць ТВ і анонс ліпеньскага нумара. Мы знаёмім вас са зместам 7-га ліпеньскага гродзенскага нумара. Так ён прысвячаецца Гродзеншчыне, і я хацела б расказаць пра два матэрыялы, якія мне здаюцца самымі топавымі ў гэтым нумары. Па-першае, музей Зоф'і Налкоўскай, які змяшчаецца ў будынку Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта, створаны пры ініцыятыве і з усімі намаганнямі, якія толькі можна было прыкласці, прафесара Святланы Піліпаўны Мусіенка. Музей гэты незвычайны тым, што пісьменніца Зоф'я Налкоўская польская пісьменніца. У Польшчы няма музея Зоф'і Налкоўскай, ёсць толькі музеі сям'і Налкоўскіх, бацькі і двух дочак. Але вось у Гродні, дзе Зоф'я Налкоўская пражыла няпоўныя 5 гадоў, створаны яе музей. Праз экспанаты гэтага музея можна пазнаёміцца ўвогуле з лёсам не толькі гэтай жанчыны, але з лёсам тых гродзенцаў, якія разам з ёй перажывалі складаны час 1920-х гадоў. Ліпеньскі нумар у нас гродзенскі. Проза гродзенская, публіцыстыка, шмат пра гродзенскія навучальныя установы, але я лепш раскажу вам пра іншае. Пра калумністыку і крытыку, якія ў нас засталіся не прывязанымі, напэўна, да гарадзенскай зямлі. Калумністыка гэта, па-першае, я і мой артыкул «Смык ля скроні», дзе я спрабую разглядзець праявы стакгольмскага сіндрому на тэрыторыі Беларусі. Гэта Ігор Палыцкі, які нарэшце атрымаў вышэйшую адукацыю, і пра гэта ж ён і расказвае ў сваёй калонцы. Асабліва акцэнтуе ўвагу на тым, як, чаму і для чаго патрэбна пісаць дыплом. Ангела Спіноза нарэшце падарыла нам тэкст пра слова на літару «Ф». Гэта не фемінізм, гэта футбол. Футбол без другого слова на літару «Ф», без фанатызму. У праекце да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання у нашым варштаце размешчаны артыкул пра кнігарню Эліза Ажэшка і суполка. Кнігарня стваралася ў Вільні, але стваралася Гродзенкай Элізай Ажэшка. Гэта вельмі балючая, вельмі кранальная гісторыя пра тое, як на працягу амаль што 3 гадоў Эліза Ажэшка, Вацлаў Макоўскі і Вінцэнт Хэлмінскі спрабавалі данесці роднае слова праз кнігу на нашай зямлі. Ну і крытыка. У раздзеле крытыкі у нас два матэрыялы. Это матэрыял прысвечаны Кнуту Гамсуну у сувязі з тым, што выдавецтва Янушкевіч пачало выдаваць на беларускай кнігі нобелеўскіх лаўрэатаў. Матэрыял напісала нам Ева Лявонова. І матэрыял пра Янку Брыля, напісаны Валером Назаровым. Дзякуй за ўвагу. Глядзіце, чытайце, пішыце. Гэта была інфармацыя пра ліпеньскі нумар часопіса «Маладосць». Падпісвайцеся на наш канал.